Великдзень вельмі старое свята не толькі на беларускіх абшарах, але ж і на тэрыторыі іншых земляробчых народаў. Менавіта земляробцы пакланяліся сілам прыроды, бо ад іх залежаў ураджай. Ураджай – гэта дабрабыт і ўпэўненасць у заўтрашнім дні. З Велікдня пачыналася сапраўдная вясна, новы сезон палявых работ. Яны з'яўляліся для сялян найважнейшымі. Нездарма казалі і кажуць: вясновы дзень год корміць. З часоў даўніны сівой Велікдзень – гімн сельскагаспадарчай працы, сялянскаму ладу жыцця. Дакладнага часу святкавання не было. Велікодныя святы адбываліся звычайна пасля вясновага сонцастаяння і працягваліся некалькі тыдняў. У гэты час светлавы дзень пачынаў перавышаць ноч. Менавіта адгэтуль і пайшла назва Велікдзень. Пазней ужо у хрысціянскай традыцыі велікодныя дні сумясціліся са святым уваскрашэннем Хрыстовым. Але ж нягледзячы на новую сутнасць свята, на Беларусі захаваліся велікодныя традыцыі, узяўшыя свой пачатак з паганскіх часоў. На працягу ўжо 10 стагоддзяў Велікдзень на Беларусі хрысціянскае свята. У народнай традыцыі, асабліва ў сельскай мясцовасці, ніколі велікодныя ўрачыстасці не абмяжоўваліся 3 днямі, як патрабуюць царкоўныя каноны, бо Велікдзень – абрад сельскагаспадарчы ад свайго самага пачатку. Яго святкаванне працягвалася нашмат даўжэй. Так серада на велікодным тыдні святкавалася ад граду і звалася градавай серадой. Чацвер быў святочным днём ад навальніцы, ад пяруна. Пятніца святкавалася ад засухі. Субота ад падзяжу хатняга быдла. Адным словам, усе святочныя мерапрыемствы мелі адносіны да земляробства. І, дарэчы, Велікдзень не абмяжоўваўся толькі пасхальным тыднем, а меў ён дачыненне да ўсіх святаў і прысвяткаў ад святога ўваскрасення і аж уключна да святога Міколы, якога разам з Юр'ем звалі святачкамі-велікоднічкамі і пераносілі на гэтых хрысціянскіх святых свойствы паганскіх земляробчых багоў. Хай
Да асаблівасцяў святкавання Велікдню на Беларусі варта аднесці абыход сядзіб валачобнікамі для праслаўлення гаспадароў, іх цяжкой працы, прыродных сілаў, якія дапамагаюць у вырошчванні добрага ўраджаю і збору ад гаспадароў сядзіб ахвярных дароў. Абрадавы абыход хат існаваў не толькі на Велікдзень. Тут сугучнасць і з Мікольшчынай, і з калядамі, масленіцай, юр'ем, ды іншымі святамі, але ж былі ў валачобніцтве і свае карэнныя асаблівасці, як і ў іншых падобных абрадах. Так, напрыклад, у параўнанні з зімовымі абрадавымі абыходамі на Велікдзень ніколі валачобнікі ў хату не заходзілі, і ўсё дзеянне адбывалася на двары. Дарэчы, само слова валачобніцтва паходзіць ад старажытнаславянскага тэрміну валачыць. Гэта значыць баранаваць. Нават у назве зафіксавана сельскагаспадарчая накіраванасць гэтага абраду. У некаторых мясцовасцях Беларусі звалі валачобнікаў ралешнікамі ад слова ралля. Зрэдку валачобнікаў звалі яшчэ кукольнікамі ці кукобнікамі, бо насілі яны з сабой скрыню, жлоб з круцячыміся цацкамі. А ўвогуле валачобны гурт, як правіла, складаўся з запявалы, галоўнага ўдзельніка, які дасканала ведаў і песні, і сам абрад. Немалаважнае месца адводзілася музыкам. Пажадана, каб абавязкова сярод інструментаў былі дуда і скрыпачка, і механошы, удзельніка, які цягаў мех, торбу з валачобным, а гэта дары гурту. Ну а асноўных удзельнікаў гурта, якія далучаліся, называлі падхватнікамі, і колькасць іх даходзіла да 20 чалавек. Пры валачэнні гурт абыходзіў двары з валачобнымі песнямі у выкананні запявалы, музыкаў, а падхватнікі выконвалі толькі прыпеў. Валачобныя песні заўсёды былі адным з высокамастацкіх жанраў беларускай народнай паэзіі. Адлюстроўвалі яны этапы сельскагаспадарчых заняткаў, паэтызавалі сялянскую працу, праслаўлялі сілы прыроды і наступіўшую вясну. Бабка
Велікдзень, акрамя ўсяго, гэта сканчэнне вялікага паста. Гэта свята, калі елі шмат, смачна і ў асноўным скаромную ежу: каўбасы, сала, сыры, тлустыя бліны, смятану, пірагі. Неад'емнай часткай велікоднага рацыёну з'яўляліся яйкі-пісанкі, якія прыйшлі яшчэ з дахрысціянскіх часоў і вядомы практычна ўсім еўрапейскім культурам як сімвал сонца, жыцця. Практычна ўсе віды велікоднай ежы асвяшчаліся на ўваскрашэнне Хрыстова у царкве ці ў касцёле, асабліва пісанкі, пірагі, соль і каўбасы. І асвячоная ежа ўжывалася за святочным сталом у першы дзень велікодных святаў. Менавіта гэтая ежа ахвяравалася і валачобнікам. З пісанкамі часта гулялі дзеці, каталі іх са спецыяльнага прыстасавання, горкі, выпрабоўвалі на трываласць, асвячонымі пірагамі адорвалі сваякоў і суседзяў. З размывам традыцыйнай свядомасці ў 20 стагоддзі пачынае знікаць і традыцыйнае святкаванне Велікдня на Беларусі, але ж засталіся мясцовасці, дзе гэта старажытнае свята захоўваецца ў народнай памяці.